1 жніўня 2020 года горадня. Горад, у якім за 2 месяцы да таго быў затрыманы Сергей Тихановскі. На плошчы 1000 людзей на сцэне Святлана Тихановская, якая фактычна агучвае не толькі перадвыбарчую праграму, але і план будучага пераходу Беларусі да дэмакратыі. Вызваліць палітычных зняволеных, правесці рэферэндум аб вяртанні Канстытуцыі 1994 года, арганізаваць новыя сумленныя выбары цягам 6 месяцаў. І самае галоўнае, не заставацца пры ўладзе, а забяспечыць пераходны перыяд. Выборы нового президента. И этого президента выберете вы! Праз некалькі дзён пасля гэтага беларусы прыйшлі на выбарчыя ўчасткі, а пасля на вуліцы сваіх гарадоў. У жніўні 2020-го інтэрнэт запоўнілі відэа, на якіх людзі пыталіся ў чыноўнікаў, работнікаў дзяржаўных прадпрыемстваў і сілавікоў. За каго вы галасавалі? За Лукашэнку ці за Тихановскую? Лет 5 назад еще я была за него. Вот как-то все в стране было ладно. Сейчас просто у меня там живут 3 детей, 7 внуков. Я просто реально вижу, насколько доходы снизились. Тады многім здавалася, што адказ на гэтае пытанне вызначыць будучыню краіны ўжо найбліжэйшымі месяцамі. Але прайшло 6 гадоў. Сёння Беларусь па-ранейшаму застаецца пад кантролем уладу Александра Лукашэнкі. Тысячы людзей прайшлі праз турмы і рэпрэсіі, а сотні тысяч былі вымушаныя пакінуць краіну. Аднак менавіта ў выгнанні беларусы ўпершыню ў сваёй найноўшай гісторыі стварылі нешта падобнае да ўласнай палітычнай інфраструктуры. Офіс Светланы Тихановскай, аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйная рада, народная амбасады, незалежныя медыа, праваабарончыя і культурныя ініцыятывы. Усё гэта структуры, якія ўзялі на сябе частку функцый уласцівых дзяржаве. Гэта не ўрад у юрыдычным сэнсе, у гэтых структураў няма тэрыторыі, бюджэту і дзяржаўнага апарату, але ёсць прадстаўніцтва, міжнародныя кантакты, палітычнае лобі, падтрыманне палітвязняў, праца з беларускай дыяспорай і сталы ўдзел у міжнародных перамовах. Мы живем многие здесь, а люди остаются в стране. Але навошта беларусам такая протадзяржава ў выгнанні? Сярод іншага, каб захоўваць палітычнае прадстаўніцтва народам, падтрымліваць тэму Беларусі на міжнародным узроўні і рыхтавацца да магчымых пераменаў. Дыскусіі пра будучую палітычную сістэму, механізмы пераходнага перыяду працягваюцца ўжо цяпер. І ў гэтым сэнсе частка абяцанняў, агучаных Святланай Тихановскай у 2020 годзе, пачала рэалізоўвацца, хай і за межамі краіны. І вось у нашай студыі Святлана Тихановская, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Вітаем вас, спадарня Святлана. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрый дзенечак. Дзякуй, што вы да нас прыйшлі. Вось вы глядзелі на гэтыя кадры 1 жніўня 2020 года. Это быў апошні, здаецца, да, апошні горад вялізны вось у гэтым такім перадвыбарчым турне, але я не пра гэта хочу сказаць. Я разумею, што вы тады нават яшчэ і не ўсведамлялі сабе, што праз 9 дзён вы станеце не толькі пераможцай вось гэтай перадвыбарнай гонкі і цэнтрам спадзяванняў мноства беларусаў, але разам з сям'ёй, разам з дзецьмі, бо Сергей ўжо быў за кратамі, разам з дзецьмі вы аказаліся ў такім самым цэнтры, я бы нават сказаў, у эпіцэнтры гуманітарнай катастрофы. 6 гадоў мінула. А што было да гэтага? Вот многія вашу гісторыю вот пасля 20-го прямо можна там людзі ведаюць, прямо, я думаю, на памяць многія вывучылі. А што было да гэтага? Якія да гэтага у вас былі перамогі? Бо асабіста я не веру ў гэту прапаганду, ну, тое, што прапаганда вцірае нам. Ой, там была звычайная хатняя гаспадыня, і вось яна там выпадкова недзе там аказалася. Я ўпэўнены, былі пабеды. Былі перамогі, асабістыя перамогі і да гэтага, таму што не магло не быць. Не, ну, аказалася выпадкова, канешне, але вось гледзячы назад, я думаю, што, канешне, былі асабістыя перамогі, можа, не ў прафесійным накірунку, бо ну, не было такой магчымасці рэалізавацца, але я думаю, што многія ўжо ведаюць, што ў мяне мой сын з асаблівасцямі па здароўю, і я уклалася ў рэабілітацыю свайго сына. І ну, я паклала на гэта каля 10 гадоў. І я думаю, што таго, што мы дасягнулі разам з ім, гэта можна лічыць вялікай перамогай. Бо... Што гэта? Што з ім? Што было не так? Вот, в чым была праблема і у выніку у чым была перамога? Давайте вось пра гэта. Ну, глядзіце, калі дзіцё нараджаецца без слуху,
то ён не чуе асяроддзя. І, дзякуй Богу, ёсць ужо такія сістэмы кахлеарнай імплантацыі, калі такі штучны слых. Вось. І зрабілі майму сыну такую аперацыю досыць позна, ужо ў 2,5 гады. Звычайна такую аперацыю робяць у першыя 3-4 месяцы жыцця немаўляткі, і тады рэабілітацыя ідзе вельмі, ну, як звычайны чалавек. А калі мой сын пачуў першыя гукі толькі ў 2,5 гады, ну, мы згубілі вельмі шмат часу. І, канешне, кожны дзень мы хадзілі да спецыялістаў, кожны дзень займаліся дома. То бок гэта свет гукаў адчынялі. Ось, і таму ну, цяжкі быў шлях, насамрэч. Ты не ведаеш, ці ён будзе паспяхова, не паспяхова, але ты ведаеш, што кожны дзень ты павінен укладвацца, каб ну, дапамагчы свайму дзіцю. А вось гэты момант перамогі, гэта калі? Вы зразумелі, все, я перамагла, я влажылася недарэмна, я там не спала, я кожны дзень там займалася з ім, вазіла, ездзіла, прывозіла. Вось калі гэты момант быў, калі што было? А не было такога, ведаеце, вось перамога. Першае слова, для сябе там... першы сказ, першыя гукі нават, першае гукападражанне. А потым, менавіта ў 20-м годзе, у пачатку, я вырашыла, што я зрабіла ўсё, што магла. Ужо далей самаадукацыя, хай не будзе. Ён ужо мог паступіць у школу, звычайную школу, не ў спецыяльную. У звычайную школу. Гэта перамога, насамрэч. Гэта ж перамога. Гэта перамога, канешне. Гэта круто. Ось. І ў 20-м годзе, ну ўсё, я буду займацца сабой. Пайшла настаўніца онлайн-школу і здарыўся 20-й год. А Сергей, атрымліваецца, увесь гэты час, ну, как бы, забяспечваў сям'ю? Так, так. Насамрэч, вялікая ўдзячнасць мне да Сергея, бо я не магла працаваць, я займалася сынам, і, канешне, это Сергей, хто взяў на сябе гэту матэрыяльную забяспечванне. Атрымліваецца, як гэта называецца, працаваў, раз-пораз прыязджаў, вяртаўся да дзяцей. Ну так, бо гэта насамрэч не вельмі дешевая. Ну, я разумею. Напэўна, адзін імплантант гэты... Не, імплант, ён за кошт дзяржавы. Але ўся гэта рэабілітацыя. Так, рэабілітацыя. Але пры ўсім пры гэтым вы ж ўсё ж такі маці дваіх дзетак. Вы займаліся і старэйшым Карнеем, але ёсць ваш і другая дочачка. А што з дочачкай, што з Агняй? Як яна А расла як трава. Так, так, яна вельмі камунікацыйная. Я нават зараз мы шукаем школу для дзетак, і мне каб, калі ўсё роўна ёсць патрэба асаблівая, а ўжо Агня куды пойдзе, туды пойдзе. Яна паўсюль адаптуецца, то бок вось, ну так нельга можа казаць, але за яе вось душа так не баліць, бо, ведаеце, калі пытаюць маці, якога дзіцёнка ты больш за ўсё кахаеш, то адказ таму, якому зараз найгорш. Ось, і таму... Але скажыце, калі ласка, спадарня Святлана, вось вы сутыкнуліся з беларускай медыцынай, вы шмат там чаго даведаліся, калі дапамагалі сыну, а цяпер у вас ёсць, магчыма, іншы прыклад. Цяпер можна неяк гэта суаднесці з польскай медыцынай. Ці ёсць нейкая Літва, так, Амерыка, можа быць, яшчэ ёсць нейкія параўнанні. Хочацца, канечне, даведацца, дзе лепш? Можа, ёсць парады? Не, ну, калі браць мой асабісты прыклад, вось маю асабістую нашу праблему, то я не магу шмат скардзіцца на беларускую медыцыну, бо кахлеарны імплант быў закуплен, да, адзін у Польшы, у Літве адразу робяць на 2 вушкі, каб было легчэй дзіцёнку адаптавацца, але ж это таксама дорага. Вось, усе рэабілітацыйныя моманты дзяржаўныя мне былі забяспечаны ў Беларусі. Адзінае, што калі ты атрымоўваеш інваліднасць у Беларусі, ну гэта такое, ты павінен прайсці праз ад. 7 колаў ада. Так, так. А у Літве, напрыклад, я ўжо, можа, год таму толькі пачала гэтым займацца, у мяне адзін паход да доктара і у соцбяспеку ўсё. То бок няма... Табе одно акно. А я памятаю, у Беларусі гэта камісіі бясконцыя. Ты там павінен кожны год, кожныя 2 гады, як быццам слух можа вярнуцца, ты павінен гэтыя камісіі зноў праходзіць. Суд адбудзецца? Ну так, так. Ну вось так сістэма і склалася. Я думаю, гэта то,
тое, што трэба мяняць, канешне, ў будучыні. Спадзяюся, што рэформы, якія зараз пішуцца, яны выправяць гэту сітуацыю таксама. А колькі Карнеў зараз? Як он вучыцца? Не паверыце, 16. Гэта ўжо дарослы хлапец. Гэта ўжо нават... Жаніх? Жаніх уже, так. Як ён скончыў школу? Ну, по-рознаму. Ведаеце, у дзетак з асаблівасцямі у кожнага свой асабісты шлях. Вось, таму ён без астаноўкі гаворыць. І гэта для мяне такое шчасце. Я памятаю, як мы гэтага дабіваліся. Сапраўдны радыё заўсёды з сабой. Да, і ён вельмі добра впітвае. Упітвае? Впітвае і інфармацыю, і выдае ўсім ўсё, што ведае. Вось. Ну, ёсць цяжкасці, але ж мы справімся з усім. Безумоўна. Слухай, я не магу не задаць гэта пытанне. Я ж таксама тата, да? Ведаю, што Сергей вось як выйшаў, ну, пэўны час быў тут, потым паехаў у Амерыку, забраў дзяцей з сабой. Маўляў, зараз я вось тут. Ці справіўся? Скажыце мне, бо для мяне, напрыклад, застацца з маімі, ну, я іх вельмі люблю, ну, яны, ну, я заўсёды буду званіць жонцы, нешта пытацца, бо не ўсё ведаю. А у вас як? Не, ну, слухайце, я званіла кожны вечар, канешне, там, правярала дамашняе, хатняе запытанне. Так, ну, канешне. Але ж ён малайчынка, ён справіўся, і мы тут павінны улічваць, што ён нават, ну, калі быў на свабодзе ў Беларусі, то, ну, не шмат займаўся дзецьмі, насамрэч. Ён больш працаваў, там на выходныя прыязджаў, мы кудысьці выходзілі, вось, потым 5-гадовы перарыў, і вельмі добра ён вытрываў гэта ўсё. І толькі скардзіўся, што трэба гатаваць пастаянна, нешта прыбіраць, а яны непаслухмяныя. Вось, ну... А вы-то паспяваеце ўсё гэта рабіць? Ну, вось, вы ж звычайная маці, вы ж і прыгатаваць трэба ежу дзіцятку. А у яе, пэўна, слугаў там поўна. Куды там? Наколькі я ведаю, вось вы нядаўна былі на фестываль тутака, і там вельмі адкрыта пра гэта распавядалі, што ні па ніякім барах спадарня Святлана не ходзіць, а яна гатуе, яна прыбірае, памочнікаў у яе няма. Праўда? Так. А не тое, што там усе вось дадумалі. Ціха, стой. А як вы тады гэта ўсё паспяваеце? Як любая іншая жанчына. З вашым... Ну, слухай, у нас проста ёсць звышмоц, правда? Абсалютна. Да. Тут я, як гэта называецца, не прям пагаджуся на 100%. Чамусьці хочацца яшчэ раз вярнуцца туды, у 20-й год, і ўспомніць, вось, я хацеў па тэму такіх складаных выбараў, складаных рашэнняў працягнуць. Вось, складанае рашэнне было лячыць сына, да, укласціся па максімуму, там, адмовіцца, можа быць, ад сваёй кар'еры ў сферы там, іншаземных гэтых моваў. Да. Потым вось гэта рашэнне, ну, стаць кандыдаткай. Да. Потым гэта рашэнне, калі прынялі гэтыя подпісы, рашэнне узначаліць гэтую перадвыбарную кампанію, стаць лідарам кампаніі, і ўрэшце вас ужо выбралі, але было яшчэ одно рашэнне. Калі вось гэта была сустрэча у гэтым цэнтры выбаркамі, і вас пераставілі перад выбарам, альбо, я так помню, што альбо вы з дзецьмі, альбо не. Прычым, што дзеці ў той момант былі, наколькі мы ведаем, ужо не ў Беларусі. Уже не ў Беларусі, так. І яны былі яшчэ зусім малыя, 5 і 10 гадоў, так? 5-10. Калі гэта магчыма, давайте успомнім. Пра што вы тады думалі, ну, чым кіраваліся, прымаючы рашэнне? Як яно магло выглядаць? Перш за ўсё, я хочу сказаць, што ў той перыяд часу кожны чалавек прымаў для сябе цяжкія рашэнні у той ці іной ступені. Выйсці на вуліцы для кожнага чалавека было цяжкім рашэннем. Там той жа Машы Калеснікавай замест Віктара Дмітрыча стаць таксама было цяжкім рашэннем. Тым, хто працаваў на беларускам тэлебачанні, выйсці і сказаць не, таксама было цяжкім рашэннем. То бок я бачыла, што вакол мяне людзі таксама прымаюць цяжкія рашэнні. І гэта было нашмат, ну, можа, маральна лягчэй зарабіць, бо ты ведаеш, што ты не адзін, што цябе падтрымліваюць, і што людзі праходзяць праз той жа самы досвед, што і ты. І таму
нешта было выпадкова, там іх першыя крокі. Потым, калі ты пачынаеш крыху вучыцца, вакол тебе, я памятаю, як Маша мяне вельмі моцна падтрымлівала, Калеснікава, яна была такой зоркай. Ну, я была такой сціплай дзяўчынай. Але ж, ну, гэта проста ты размаўляеш сама з сабой, з сваім унутраным голасам і прымаеш гэта рашэнне. Але вось гэты момант, вот, здаецца, вось яна ўжо перамога, і мы сейчас пачнём нешта мяняць у Беларусі, а тут дзяцей ўжо вывезлі туды, і вам кажуць, ну, выязджай. Я думаю, што гэта было самым цяжкім рашэннем за ўсю прадвыбарную кампанію з'ехаць і застацца. Гэта была цяжкая ўнутраная барацьба. Ну і чаму вы з'ехалі? Таму што калі б Сяргей не быў у турме, калі б я разумела, што за маімі дзецьмі ёсць каму паглядзець, то, магчыма, я б гэты крок і не зрабіла. А калі дзіцё з асаблівасцямі, дачка малодшая, то бок гэта была унутраная барацьба паміж мамай і актывісткай на той час. І, можа, мужчына на маім месцы выбраў бы прафесійны актывізм, але ж маё сэрца яно належала дзецям, і я вось разумела, што я павінна была іх даглядаць. Ці, скажыце, была нейкая магчымасць прыняць іншае рашэнне? Вось цяпер, калі паглядзець назад у мінулае, калі паглядзець, а вось тады, ці магчыма было прыняць іншае рашэнне, ці не? Ну, магчыма было, калі мы маем на ўвазе толькі вось гэты момант з выездам, то можна было застацца. І, ну, як мне было сказана, ты з гэтага кабінету ты альбо выязджаеш, альбо турму, то бок я разумею перспектыву. Вось, як бы яно потом склалася, ну, ніхто ўжо не скажа. А пра дзяцей што яны вам сказалі? Яны ведалі, дзе дзеці ўжо? Ведалі, конечно. Пагражалі? Ну, сказали, мы ведаем, где ваши дети, не думайте. Ну, то бок, ну, цяжкія ўспаміны, конечно, і ну, вы зараз берадзіце гэтую рану. Глядзіце, але выехалі, і зусім кароткі перыяд, і вы ўзначалілі ўжо барацьбу адтуль. Гэта ж таксама выбар, таксама рашэнне. Здавалася, ну, выехала, там хай разбіраецца. Слухайте, ну, гэта таксама быў, ну, такі, можа, натуральны працэс, бо вельмі важна для мяне, хто вакол мяне, якія людзі. Бо да мяне далучыліся вельмі моцная, таленавітая каманда. Бо без каманды, ну, што ты там можаш зрабіць? І кожны пачаў укладвацца ў гэтую справу. Я пачала разумець, што я не адна, што, ну, не было ніякага там досведа кіравання ні арганізацыя, ні людзьмі. І вось адзін за адным прыходзілі ў каманду і так раслі і ўзмацняліся. Пал Палыч потым з'ехаў, там іншыя людзі. І вось так яно ж ніадкуль не ўзялося. Уся моц беларусаў у тым, што мы можам працаваць адзін з адным, мы можам каардынавацца, паказваць сваю салідарнасць, і толькі так ты разумееш, што ты зможаш, бо ты не адзін так. Я усміхаюся не над вашими словами, а над своїми думками. Я подумав, що задам вам зараз, напевно, саме провокативне питання за цю бесіду. Так. Кого ви більш любите? Офіс Світлани Тихановської, команду, кабінет, значить, об'єднаний переходний кабінет, ці координаційну раду? Ці, може, правооборонців? От скажіть. Анатоль. Ну, што такое любіць? Я люблю ўсіх беларусаў, якія змяніліся, якія прыйшлі да беларушчыны, можа, не толькі пра мову, гэта ўвогуле запусцілі ў сваім сэрцы гордасць, гонар за тое, што ён беларус, і не гледзячы, не важна, ці ты ў Коордынацыйнай радзе, ў камандзе офіса Тихановскай, у праваабаронцаў, ці ў медыа, ты робіш свой унёсак. І за гэта моя вялікая павага. Я паважаю людзей, якія у вялікім стрэсе працуюць, якія пад крымінальнымі справамі. Але ж ўсё роўна ідуць у гэтыя структуры, якія ўжо даўно экстрэмісцкія, тэрарысцкія, але ж разумеюць, што гэта іх унёсак, іх адказнасць, каб працягваць гэтую справу. Таму люблю кожнага па-свойму. Значыць, і нас, ага. Ну, як ж наш, Анатоль. Слухайте, спадарня Святлана, а вось пасля таго, як вы з'ехалі з Беларусі, у вас былі новыя выпрабаванні.
Трэба было з Карнеем дзесьці там да медыцыны літоўскай дзесьці наладзіць сувязь. А цяпер пераехалі ў Польшу. Тут трэба новыя выпрабаванні. А вы, па факце, былі доўгі час, больш за 5 гадоў, вы былі адзінай дарослай карміліцай у сям'і. Усё адной, усё самой на адных плячах. Да, гэта ўсё на тле палітыкі. Тут палітыка как тло для асабістага жыцця. Як справіліся тады, як дзеці мову вучылі, не ведаю. Там же столькі выклікаў. Як у школу пайшлі? Яшчэ раз хочу сказаць, у мяне не унікальная сітуацыя. Праз тыя выпрабаванні, праз якія праходзіла я, праходзіла тысячы беларусаў у тых, хто таксама вымушаны быў з'ехаць. Нехта падказваў, была нейкая дапамога, там хтосьці параіў там доктара, там хтосьці школу параіў. То бок я думаю, што ўвогуле людзі думаюць пра сябе, што яны нашмат слабейшыя, чым яны на самой справе з'яўляюцца. І калі жыццё ставіць цябе вось у гэтыя абставіны, ты просто выкарабківаешся. І людзі знаходзяцца пэўныя, і дапамога. Таму я не люблю такія рэчы драматызаваць. Вось прайшла праз такія выпрабаванні. Я не ведаю, можа, мяне так выхавалі у нашых бабуль, дзядуль таксама было цяжкое жыццё. Яны справіліся. Я памятаю, як са сваёй прабабуляй размаўляла, якая праз вайну прайшла, і кажу, як вы там, голадна, холадна. Вось яны справіліся, і там дзяцей было больш, але ж... Але ж не кожнай беларусцы выпала такая доля. Вот там одна сустрэча міжнародная, там, не знаю, Нью-Йорк, завтра Брюссель, потым яшчэ з гэтага турне праязджаеш, я не ведаю, я в дарозе стамляюся. Вот вы праязджаеце, я не уяўляю, вы праязджаеце дамоў, а тут малыя, мама, віснуць на вас, можа, часам нават з вамі яны ў дарозе, гэта таксама клопаты, гэта нагрузка, я не ведаю, як вы спраўляеце, правда, честна. Мы жанчыны, і гэтым все сказано. А можа, памочнікі, хто займаецца? Не знаю, а памочнікі ёсць, хто займаецца дзецьмі, там, няні нейкія, там, калі вас няма, хто прыбіраецца? У меня ёсць няня, якая займаецца дзеткамі, канешне. Калі мяне няма, гэта і школу адвесці, прывесці, і урокі павучыць. Гэта не... Гэта цяпер у нашым жыцці зусім нармальныя рэчы. Гэта не штосьці, нешта такое. Дапамога патрэбна кожнай жанчыне. І дапамога мужа, і маці, і гэтак далей. Правда? Я ж прыбіраюся я сама, не хвалюйцеся. І я ведаю, што яшчэ спадарыня Святлана сама і ў крамы ходзіць, і гатуе. Так што, Анатоль, спадарня Святлана, вось я цяпер з іншага боку хочу зайсці. Вы, вось, як казаў Анатоль, вельмі шмат падарожнічаеце у працоўнай сферы, я пра гэта кажу. А ці давялося вам у жыцці прымаць такія рашэнні на карысць Беларусі, а не на карысць дзяцей? То бок вы разумелі, што вы дзесьці там не зможаце з імі пабыць, пабавіць час, праверыць хатняе заданне, зрабіць вячэру для сваіх дзетак. Дзеці дзецьмі, але я абраная прэзідэнтка, мне трэба папрацаваць трохі. Я думаю, что я так живу, пачинаючи з 20-го года. Я кажу, я нават забываюся, у якім класе мои дзеці. Ты не ведаеш, які ў іх прагрэс у школе, бо ты кожны дзень з імі не сидзіш, не вучыш гэтыя урокі. Я такая маці, вось прыязджаю на выходных, каб правесці час з імі. Так, давай паглядзім, пачытаем. Як быццам я даганяю тое, што я не змагла там за тыдзень зрабіць з імі. І да, я думаю, што, канешне, я зараз ахвяравала сваю ролю маці на карысць ролі палітыка. Мы шмат пра гэта з дзецьмі размаўляем. І я кажу, то бок яны ўжо ў такім узросце, што ім і мама там толькі патрэбна, каб ежу прыгатаваць і прыбраць. Вось, але ж я прашу прабачэння, што я думаю, вы разумееце, чаму мы гэта робім, вы разумееце, чаму тата за кратамі, вы разумееце, чаму мы вымушаны былі з'ехаць, бо дзеці таксама сумуюць па родных, па летніку, па кватэры сваёй. Вось, але ж, такі вам выпаў лёс, і я спадзяюся, што вы бачыце тыя ахвяры. Я да сваіх дзяцей упэўнена, што астатнія бацькі таксама праводзяць такія гутаркі, што вы ў будучыні будзеце шанаваць усё тое, дзеля чаго зараз вашыя бацькі ахвяруюць сваім жыццём. І таму гаварыць пра Беларусь, каб не забываліся карані. Бо у нас вітае вось гэтая думка, што мы вернемся, мы вернемся, мы вернемся. І
Ну, неяк я, ведаеце, самы гэты востры момант там з 5 до 10 год дочкі сваёй ўжо все прайшлі, ўжо все, і мама асабліва не патрэбна. Вось. Але яны таксама атрымліваюць досвед, што ёсць не толькі Беларусь, ёсць не толькі такія мовы, вось ёсць свабодная краіна. Гэта ж таксама умацоўваецца разуменне, што мы не павінны жыць так, як нам навязваюць. Да? Мы можам выбіраць, ёсць выбар там паехаць туды, калі хочаш. Так? Але гэта думка, што трэба вяртацца на радзіму, яна прысутнічае ў жыцці нашай сям'і. Дзеці гэта яшчэ і такая, ну, як сказаць, уразлівая кропка для палітыка. Тут вот недавно прагрымела па СМІ, учора літаральна яшчэ каментары былі, што быццам бы нейкі там актывіст, быццам бы там заяўляў, што рыхтуецца на вас напад, на дзяцей, там МЗС беларускі далучыўся, там яны тыпу клапоцячыся пра актывістку з дзецьмі з Варшавы, значыць, паведамілі, што як гэта гісторыя зараз, ну, как бы развязалася, я не ведаю, ці увогуле на самай справе былі апошнім часам нейкія спробы спецслужб лукашэнкаўскіх, як дабрацца да вас, паўплываць да вас. Вось ёсць гэты трансгранічны, трансмежны пераслед, да, вот, з которым усе там на кагосьці справу адчынілі. Як яны, ці спрабуюць яны ціснуць на вас? Ну, глядзіце, толькі асабліва на мяне, канкрэтна на мяне, там нейкія званкі незразумелыя, там нейкія у тэлеграме там нейкія паведамленні, але так, каб пагражалі менавіта дзецям, ну, гэта было упершыню у такім фармаце. Вось, я ведаю, што гэтым кейсам займаюцца прафесіяналы, і... ну, але ж ты разумееш зноў жа, што я сябе не ставлю нейкае асобнае становішча. Я такая ж беларуска, як і шматлікія беларусы, якім таксама пагражаюць. І дзеці таксама іх знаходзяцца ў небяспецы. Вось. І таму гэта добра, што такія кейсы выкрываюцца, можна зразумець, да чаго ўвогуле можна рыхтавацца, бо ну, якія там думкі ў рэжыму, як нашкодзіць ну, людзям, там фантазія б'е ключом. Ось, таму я спакойна да гэтага стаўлюся. Я ведаю, што ну, ёсць неабыякавыя людзі, якія пра гэта паведамяць. І я ж зараз не пра КДБ. І таму дбайце, канешне, пра бяспеку, бо тое, што мы беларусы аб'яднаныя, тое, што мы выстаілі, тое, што мы ўзмацніліся, тое, што мы працягваем нашу працу, гэта, канешне, вельмі перашкаджае нейкім планам рэжыму. Так, няма чаго дадаць. Называецца, глядзі, не думаў, што гэта скажу, але так мала засталося часу для нашай размовы. І мы вот тут вот маем пэўны бліц, такі, як гэта, набор кароткіх пытанняў для вас. Таму што столькі ўсяго хоча спытацца, ну, а калі ўжо часу бракуе, то задаём пытанне, і вы такі адказ да, не, там, альбо там канкрэтна нешта выбраць з таго спісу. Гатовы, можна да? і разгорнуты, калі што, калі захочацца. Вельмі цікава. Вы як заўжды правакацыйныя пытанні будзеце задаваць. Сялякі. Добра, ну, раз у нас сёння было пытанне дня, як усе рыхтуюцца пад спёку, канешне, мы не можам запытаць. Што вы ўсё ж такі абярэце? Плюс 24 ці плюс 25? Як вы рыхтуецеся да рычыні? Да... О, гэта я ўжо. Плюс 24? Гэта комфортна. Ці плюс 35. Як вы з гэтым перажываеце? Ці вам комфортна ў такой тэмпературы, як сёння? Не, канешне, плюс 24, але ж калі спёка, я стараюся кароткімі перабежкамі з будынка ў будынак. Маё пытанне. Сілоўня, трэнажорка там, ці джогінг, бег па вуліцы? Сілоўка. Торт мечта ці кіеўскі? Мечта з цэнтральнага. Павлова. О! Добра, а я тады запытаю так. Сукенка ці джинсы, і як да 20-го года? Ці змяніўся выбар зараз? У 24 градусы джинсы, у 34 сукенка. Клас. Усё ж такі без правакацыйных мы не можам. Абярыце, Александр Григорович Лукашенко ці Александр Григорович Таболіч? Ну, тут выбор без выбору. Ось. Давайте Таболіча. Добрый выбор. Хороший выбор, да. Мікашевич ці Мазыр, ці Бенск? Тут 3 пытання. Ой, не, ну, конечно, завжди Мікашевич. Вы что? Это место моего детинства. Ну і што ж вы выбераце? Чэмпіянат міра па футболе ці кубак Мелказёрава?
Кубак Мелкаазёрава, і я туди накіроўваюся. Слухай, ми такі питання подобрали, а скажуть потім, яны маніпулювали лідерка, ти А розумієш? як же? Ну, конечно. Мы ж даем працу для пропаганды. Ладно, а то тоді застануться без працы. я задам 3 тестові питання. Глибоцька чи Рогачовська? Правакацыйная занадта, далей. Добре, з мукою чи без муки драники? І так, і так. Ну, Наша. і традиційна, ну, кава ці харбата. Гарбата я каву не п'ю. Зелена. Любая. І апошняе ад мяне, жаночае. Выйсці ў людзі ў макіяжы ці выйсці ў людзі без макіяжу? Без макіяжу. Але ж патрабуе і макіяж так рабіць. Ну, бачыш, ну, сапраўдная жанчына. Дзявочае І пытанне, лідарка. дзявочае пытанне. Боже, у мяне паглядзеў у галаве яшчэ спіс столькіх пытанняў, але вымушаны сказаць гэта слово. Заканчивается наша размова. С вами велизный дякую, что вы до нас пришли, что вы так щиро, так открыто делились своими секретами нават для асабістага жыцця. Я хочу просто передать найлепшае зычэнне, прывітанне, палякі кажуць, поздравлення і Карнею, і Агніі, І Сергею. і Сергею, да, хай ваша сям'я будзе дружнай, шчаслівай, і мы, я разам, думаю, мы ў гэтых промнях шчасця яшчэ будзем доўга грэцца. Дзякуй вялізны. Дзякую Дзякуй вялізны. З намі была, зразумела, Святлана Ціханаўская, абраная лідарка Беларусі. Мы размаўлялі не столькі пра палітыку, сколькі пра асабістае, а пра асабістае, пра самае асабістае.